Вітаю вас, сябры. Пазнаёмімся, мяне завуць, клічуць Ілья Паляшук, гэта маё сапраўднае імя і прозвішча. Я рэпетытар польскай мовы. Пражываю ў Польшчы ўжо 3 гады, грамадзянін Польшчы. Працую ў Польшчы як рэпетытар, języka polskiego, гэта называецца як рэпетытар польскай мовы. І зараз вам прадстаўлю сваю методыку навучання польскай мове. Размаўляю з вамі па-беларуску па той простай прычыне, што польская і беларуская мовы самыя блізкія сярод славянскіх моў з грона польска і іншая славянская, не польска-украінская, не польска-чэшская, не польска-славацкая, а менавіта польска-беларуская. Той, хто трошкі ведае гісторыю, цудоўна разумее чаму, таму што людзі, которые, напрыклад, в сям'е мужчына размаўляе, напрыклад, па-украінску, а яго жонка размаўляе, напрыклад, па-беларуску, ну то потихоньку яна пачынае вставляць украінскія слова, ён пачынае вставляць беларускія словы. А што датычыць народаў, то тут вельмі выразна: Рэч Паспалітая гэта паўстала в 1569 году официально, это уже не было границ, это корона польская, это значит поляцы, поляки и литвины. Литва, Великая Литва, сегодняшняя Беларусь. Можете представить, люди женились и выходили замуж, брали шлюбы. Культуры перемешивались, сглаживались, это острые кrawędzi, это значит края, которые адрознівалі мовы, словарны запас таксама блізкі і акцэнт практычна той самы. Адзін у адзін. Беларусам не трэба вывучаць, апаноўваць польскі акцэнт, таму што ён ужо беларусаў ёсць, той, хто размаўляе па-беларуску. Ёсць невялічкая разніца, гэта гыканне беларускае, чаго ты хочаш, хочу паехаць да Гданьску. Но гэтае гыканне не робіць пагоды, калі ласка, гыкайце сабе на здароўе. Ніводнаму паляку гэта не перашкаджае разумець польскамоўных беларусаў. А сцежка правадзіць в цемнаце, сцежка правадзіць в цьме. Ну, прамаўленне сеці таксама вельмі мягкія і блізкія паміж сабой. Не сцежка вядзе ў цемнату, а сцежка гэта мягенькая з аднаго боку, з іншага боку ч, ш, ж, р заўсёды цвёрдая, чего ты chcesz, чаго ты хочаш, заўсёды нічаго, нічего, а ось менавіта ч, ш, ж, р заўсёды цвёрдая, што па-беларуску, што па-польску. Словарны запас таксама вельмі блізкі. Таму, апіраючись на беларускую мову, на беларушчыну, дайдзеце даволі хутка да пальшчызны. Гэта узгледжвае моя методыка хуткаснага навучання польскай мовы. На першы погляд гэта як бы акружная дарога. Ты што яшчэ хочаш, каб я беларускую вывучаў? Не, я не хочу, каб вы вывучалі беларускую, попросту я вспомніць. Я гэта вспомніць, і даволі хутка гэта я вам прадэманструю. А в істоце рэчы зараз пакажу методыку. Валодаць мовай — гэта перадаваць любую інфармацыю сваім языком. Любую інфармацыю. Ці то эмоцыямі, ці то без эмоцый, гэта все роўна, але ты здольны гэта объяснить па-расійску, таксама той, хто валодае польскай, здольны объяснить гэта па-польску, любую інфармацыю перасказаць, стрэсціць, гэта значит перасказаць. Хто валодае, той здольны. Наша памяць зракова, гэта значыць, мы бачым вачыма, напрыклад, методыка навучання. Вот паглядзіце, калі ласка. Окуляры па-польску, акуляры па-беларуску. Олувек па-польску, аловак па-беларуску. Шыба, аконнае стекло, па-беларуску, па-польску таксама. Подлога, па-польску, Падлога по-беларуску. Словарны запас вельмі блізкі. Чырвоны, чырвунышка, чырвоны, чырвоны, шклянка таксама адзін у адзін, кубык, кубак, цукер, цукар, лямпа, балькон гучаць адзін в адзін. Каб апанаваць польскую мову, трэба падключыць все наши пачуцці, все наши эмоцыі, потому что мы маем эмацыйную памяць таксама. Cieszę się, że ja cię widzę. Uśmiech, усмешка. Я рад, что тебя бачу. Spadaj stąd. Негатыўная эмоцыя, яна таксама. Трэба все ўключыць эмоцыі. Вось, ёсць гэта так званая эмацыйная памяць. Першае і галоўнае, што мы вучымся рабіць, гэта першае — чытаць. Чытаць па-польску гэтак як па-беларуску. Аднолькавы падыход. Гэта значыць, як се піша, так і мове, як се мове, так і піша. Па-польску даволі часта окаем. Ёсць дыкцыйныя канкрэтныя правілы прамаўлення ЭЗ, ЦЗ, так званых дыграмаў альбо спалучэння літар, которые трэба засвоіць, усвоіць на першы пачатак. Для гэтага існее ў мяне трэнажор дыкцыйны, который вельмі хутка дасць вам здольнасць і спрытнасць в чытанні, потому что без чытання не будзе прасоўвання наперад. Чытаць будем шмат, акрамя гэтага абавязкова прагляд Ютуба. YouTube, прычым по маім спасылкам, гэта прагляд пасартаваныя спасылкі ад самых простых, гэта значыць ад мульцікаў, потым маладзёжныя фільмы, потым камедыі, потым сямейныя фільмы, потым прыгодніцкія фільмы, потым трылеры, баевікі, а потым драмы, меладрамы, разумееце, ад самага простога ідзем да больш складанага. Гэта істотна важна задзейнічаць наш зрок, таму што, ну вось, напрыклад, вы будете разумець без пераклада, разуменне напрамкі без тлумачэння. Напрыклад, то есть długopis. То есть długopis. Długopisem пішемо на паперы. Вы ўсё зразумелі, правда? Я ні аднаго слова не сказаў па-расійску, але вы ўсё зразумелі. Гэтак само і праглядваючы YouTube, у вас інфармацыя будзе захоўвацца ў вашай падсвядомасці, і яна ўсплыве ў той адпаведны момент, калі вы будете прамаўляць гэтае слово. І кажуць, да бабкі не хадзі. Ёсць яшчэ маса фішак такіх псіхалагічных, напрыклад, гэтым пажадана займацца перад сном. YouTube. Практыкуем чытанне, YouTube прагляд і палепшэнне словарнага запаса. Гэта значыць не леніцца вучыць, паўтараць гэта да аўтаматызма. Што датычыць граматыка, это называется плюс граматыка, потому что я навучаю не папросту граматыцы, граматыка, а друхова пачаў пісаць на польскай мове. Але граматыка для мовы, а не мова для граматыкі. А валодаючы ўсёй граматыкай, это не значит, что вы пачнеце размаўляць. Я навучаю польскай мове. А граматыка — гэта папросту інструмент, который дапаможа вам. І гэта для дарослых людзей, а не для дзяцей, таму што дарослы чалавек умее ўжо сартаваць это такое, ну, сартаванне, каб это ўлажыць всё в сваю свядомасць. Калі вы размаўляеце, вы не вспоминаете граматыку. Вам не трэба правіл, вы адрухова, то значит інстынктыўна прамаўляеце. І на гэтым палягае навука. Гэта для дарослых. А дзеці, яны любяць іграчкі, гэтак далей. Таму з дзецьмі да 8 гадоў аддайце ў школу альбо до 8 гадоў до прадшколя, да садочка ці да жлобка, да яслей. І яно пачне самастойна размаўляць. У гэта улічваючы ўсё і успрымаючы мои словы сур'ёзна, праз 3-4 месяца вы будете вельмі добра валодаць мовай. І ў гэтым няма ніякого цуда. Да пабачэння, запрашваю.